Збіццё, выкраданне, арышты людзей з чэрапна-мазгавой траўмай падначаленай Ігору Шуневічу міліцыянты ідуць на ўсё, каб адбіць уласна жаданне грамадзянаў пратэставаць. Але нягледзячы на рэпрэсіўны каток, якім улады прайшліся па беларусах, пратэсны настроі вельмі моцныя. Ярослаў Стешык. Пасля таго, як гарадзенец Сергей Верамеенко адсядзеў 15 сутак арышту за акцыі пратэсту, міліцыянты ў цывільным пасадзілі актывіста вось у гэтую машыну і павезлі невядома куды. Сергей праз вакно паспеў паклікаць на дапамогу сяброў, што чакалі пад пастарункам. Я збіраўся выпрыгнуць з машыны і адкрыў дзверы на бліжэйшым скрыжаванні, але міліцыянт, который сидзеў наперадзе, ён запихнуў мяне ўнутр. Пачалася сапраўдная пагоня на некалькі кіламетраў шляху, у выніку якой міліцыянты выкінулі Верамеенку ля гарадской паліклінікі. У Берасці таксама міліцэйскае бязмежжа. Дзяніс Марук, рэдактар парталу «Рэальны Брэст», атрымаў траўмы проста ў міліцэйскім кабінеце. Паводле Дзяніса, сілавікі пакрыўдзіліся, што ён на акцыі пратэсту паказаў іх аператару ў цывільным сярэдні палец. А калі падчас затрымання мужчына не захацеў аддаць карту памяці ад сваёй відэакамеры, сталі биць. После этого, началась просто жесть. Меня били головой о стену, я рукой держал, у меня шишки на голове. Меня били по лицу, потом положили на пол, били ногами, руками, били по почкам. Таксама берасцейская міліцыя не дала нармальна выйсці на волю Наталлі Попковай. Актывістку зноўку прымусова павезлі на псіхіятрычную экспертызу. Никто не издевается. Сейчас два наказа неповиновения. Ну, я же нормально сказал. Никто не повиновен. Вазілі і раней, і лекары не ставілі ніякага дыягназу. У Маладзечна за ўдзел у маршы недармаедаў асудзілі праваабаронцу Эдуарда Баланчука і прадстаўніка незалежнага прафсаюзу Руслана Кісялёва на 15 і 10 дзён арышту адпаведна. У Менску сёння на 10 сутак арышту адправілі Мікалая Дзядка за ўдзел у святкаванні Дня волі. А мапаўцы, як звычайна, блыталіся, але суддзя Неўмяржыцкі прыняў іх паказанні. Я думаю, іх проста ёсць брыгада адмыслова, якая працуе як сведкі. Я гэтых трох мапаўцаў бачыў ужо ў раўсе, яны былі ў форме. Да суда Мікалай Дзядок 3 дні быў у шпіталі з сатрасеннем мазгоў пасля брутальнага затрымання. У міліцэйскім аўтобусе яго білі кулакамі проста па галаве. У Жодзіна сёння выпусцілі 7 актывістаў, затрыманых у Менску 15 сакавіка. Не далі выйсці да сяброў і сваякоў, а вывезли на отдаленную чыгуначную станцию. Видимо, они не хотели, чтобы много людей встречало тех, кто сегодня освобождается, и потому они нас доставили на машине сюда. У Магілёве сёння таксама выйшлі на свабоду арганізатары акцыяў пратэсту. Мы на собственной шкуре зараз адчулі, як сістэма, як гэта дыктатура і сістэма, якая на яе працуе, абыходзіцца з грамадзянамі. Брутальныя затрыманні і сакрэтныя суды не спыняць грамадскі пратэст, кажа Уладзімір Шанцаў. Народ проснулся, он уже не простит и этого варварства, которое было допущено. С таким же настроем у Гомлі выйшаў актывіст Уладзімір Кацора. Я могу таки одно сказать, что верим, можем, пераможем. Наступная акцыя пратэсту супраць падатку на адсутнасць працы і дрэннай сацыяльнай палітыкі адбудуцца 1 і 9 траўня. Ярослаў Стешык, Белсат.